гледачі слухачоў Еўрарадыё, студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Ад самага пачатку паездак прэтэндэнтаў на званне адзінага кандыдата ад апазіцыі на прэзідэнцкіх выбарах лідарства захапіў сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Севярынец. За яго галасавала большасць. Тым не менш, у апошнія дні раптоўна больш людзей пачалі галасаваць за лідара руху за свабоду Юрася Губарэвіча. І раптам ізноў жа такі пачаліся размовы пра неабходнасць спынення паездак па рэгіёнах у межах праймерыз з-за каранавірусу. Пра тое ўвогуле, як адбываюцца паездкі па рэгіёнах, што чуваць і ці адменяць паездкі, прынамсі, калі не сам праймерыз, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта прэтэндэнт на адзінага кандыдата ад апазіцыі, намеснік старшыні партыі Беларускі народны фронт Алексей Янукевич. Добрый день, спадар Алексей. Добрый день, Зміцер. Спадар Алексей, давайте пачнем, можа быць, з самага важнага, таму што я ведаю, што вы вот буквально удралі з вельмі важнай нарады. Я выбачаюся, не выключыў гук, зараз прыбіраю. Я ведаю, што вы вырваліся з важнай нарады, дзе абмяркоўвалася пытанне, у тым ліку, ці не прыпыніць гэтыя паездкі па рэгіёнах. Прыйшлі да нейкай высновы? Пакуль рашэнне не прынята. Я перакананы, што яно будзе прынятае сёння цягам гадзіны, можа быць, двух, але я так скажу, што большасць схіляецца да таго, каб все ж такі перапыніць, можа быць, на 2 тыдні, можа быць, на нейкі большы тэрмін, наколькі гэта спатрэбіцца, каб пазбегнуць небяспекі віруса, працэдуру народнага галасавання і аднавіць яе пасля таго, як гэта небяспека скончыцца. Ўсё ж такі большасць гэтую небяспеку разумее, і кандыдатаў, і прадстаўнікоў структураў у Радзе. Вы асабіста за што выступаеце? Я вельмі пераканана, цвёрда выступаю за тое, каб абвесціць каранцін у краіне на ўсе масавыя мерапрыемствы, і я лічу, што ўлады павінны прыняць такое рашэнне. Ну і адпаведна, са свайго боку, я перакананы, што дэмакратычныя сілы павінны таксама прыняць гэтае адказнае рашэнне неадкладна, то бок фактычна ўжо сённяшняга дня, выбачыцца перад тымі людзьмі, якія глядзелі графік, ужо так збіраліся прыйсці. Я спадзяюся, такіх было немало. З іншага боку, можа быць, за пагрозы каранавірусу яны і сумняваліся, ці варта ісці. У кожным разе сёння прыняць рашэнне, абвясціць, што мы абвяшчаем карантын, таксама і на народнае галасаванне, ну, там, як мінімум на 2 тыдні, і вярнуцца, абавязкова давесці да лягічнага завяршэння гэтую працэдуру пасля таго, як небяспека сыдзе. Скажыце, ці праўда пісалі у Фейсбуку і пэўныя там рэгіянальныя незалежныя СМІ пра тое, што падчас апошніх сустрэч дастаткова шмат на сустрэчы прыходзіла прадстаўнікоў, можа быць, мясцовай нейкай вертыкалі, журналістаў у мясцовых раёнах дзяржаўных і гэтак далей? Я скажу так, тое, што там была нейкая колькасць прадстаўнікоў улады, гэта абсалютна дакладна, таму што іх па прозвішчах ідэнтыфікавалі мясцовыя дэмакратычныя актывісты. Тут сумневаў няма ніякіх. Апроч таго, гэта маё ўражанне, як мінімум у Драгічыне і ў Століне, дзе меншая колькасць агульная была удзельнікаў і дзе лягчэй было заўважыць гэтую розніцу, прысутнічала значная колькасць даволі масавая. Даволі масава яны прыходзілі, такіх дзіўных удзельнікаў, якія сапраўды выглядаюць як дзяржаўныя служачыя, якія паводзілі сябе як дзяржаўныя служачыя, якія задавалі пытанні альбо рэагавалі на тое, што адбываецца ў зале, як нейкія дзяржаўныя служачыя. Таму я лічу, што так сапраўды гэта падключыўся адміністрацыйны ресурс. Ну, вы ж дэмакратычныя структуры, праводзіце
дэмакратычную працэдуру праймерыз, усенароднага галасавання, дзе можа галасаваць любы, якая розніца, з'яўляецца ён чыноўнікам ці з'яўляецца ён супрацоўнікам, я не ведаю, там можа быць нейкай гаспадаркі сельскай. Базавы падыход сапраўды такі, і калі ад самага пачатку з'яўляліся, спачатку не рэгістраваліся і не бралі бюлетэню, пазней у Мёрах намеснік старшыні выканкама бюлетэнь узяў, но найхутчэй прагаласаваў пустым бюлетэнем, таму што быў знойдзены адзін пусты бюлетэнь. Галасаванне таемнае, мы не ведаем. Пазней па 2-3 чалавекі галасавалі, у гэтым праблемы не было ніякай, і мяне гэта нават радавала. То бок прыходзяць людзі, паслухалі, паўдзельнічалі ў дэмакратычнай працэдуры, пабачылі, як павінны адбывацца сапраўдныя выбары і сапраўдны падлік галасоў. Але калі сапраўды гэта будзе масава і гэта будзе ўплываць на вынікі, то для мяне гэта стварае пэўную, скажем так, праблему, таму што гэта азначае, што я удзельнічаю ў сцэнарах і станаўлюся удзельнікам працэса, не вынік, не хаду, не намеры удзельнікаў якога я не магу не то што кантраляваць, а нават разумець. І вось так вот вслепую рухацца наперад, ну гэта крыху нагадвае мне 2010 год, калі кандыдаты апынуліся раптоўна не наперадзе калёны, а недзе там всярэдзіне, ледзьве не ззаду. Ну, калёна недзе пайшла, здавалася б, людзі ідуць масава, кандыдаты мусяць радавацца, самыя клікалі на плошчу. Ну, чым ўсё скончылася, мы ведаем. Гэта вельмі сумна скончылася. І ёсць у мяне перасцярогі, не толькі ў мяне, хаця ёсць і меркаванні, я шчыра кажу вам, унутры рады. Не буду называць, канешне, персаналіі, ўсё ж такі гэта прыватная справа кожнага выказацца, калі пажадаюць, але меркаванні ёсць розныя. Ёсць таксама меркаванні, што неважна, мы все 5 добрыя людзі, і нават калі ўлада нам выберэ адзінага кандыдата, ну, мы ж тут нейкіх здраднікаў в працэс не пусцілі, якая розніца. Такія меркаванні сапраўды ёсць гучаць, але у мяне меркаванне іншае. Ну, сапраўды, калі вот перахапілі троху маю, так бы мовіць, ініцыятыву, глядзіце, ну, выберуць, дзякуючы такому, можа быць, па указцы галасаванню розных чыноўнікаў, нейкага там вот іншага чалавека. Ну, скажем так, дзякуючы гэтым лістам пераможа не адзін, а другі. Потым жа ж усё адно будзе яму праграма пісацца агульная усімі структурамі, якія ўдзельнічаюць у праймерыз. Так якая розніца хто, калі ён пойдзе з напісанай агульнай праграмай? Ну, насамрэч, я лічу, што тут пытанне не ў тым, хто будзе вось гэтым адзіным кандыдатам. Так? Я, як удзельнік працэсу, з аднаго боку падпісаўся, што сапраўды, хто б не быў абраны, я абавязуюся самастойную кампанію не рабіць і як змагу дапамагаць гэтаму чалавеку. Я разумею, што вось гэтая намінацыя адзінага, гэта таксама дае вельмі шмат праблемаў і непростая задача, таму тут і прыза вялікага няма, але не абавязкова вось такая інтэрвенцыя адміністрацыйнага рэсурсу можа адбывацца проста на карысць там аднаго ці іншага кандыдата. Яны хутчэй за ўсё, калі гэта сапраўды ўлада, таму што я, канешне, дапускаю нейкую верагоднасць, можа быць, не вельмі вялікую, але пэўную верагоднасць я дапускаю, што Юрась Губарэвіч проста выйшаў на нейкую там іншую арганізацыю, не знаю, там дамовіўся з ЛДПБ, напрыклад, да, ці яшчэ з нейкім, мае права таксама, да, то есть няма такіх перашкодаў. Ну, я не кажу, што ён это зрабіў, але, напрыклад, мог ці яшчэ на кагосьці, і вось сябры там нейкіх іншых вось суполак, якія звычайна не перакрыжоўваюцца з апазіцыяй, пайшлі за яго галасаваць. Верагоднасць ёсць. Хаця ўсё ж такі, на маю думку, невялікая. Але, паўтаруся, калі гэта сапраўды ўлада, выглядае, што ўлада, іхнай задачай найхутчэй ёсць папросту дыскрэдытаваць і ператварыць у клоунаду
сам працэс выбора адзінага кандыдата, каб вот грамадства, якое спачатку ставіла скептычна, але па хадзе таго, як мы пайшлі, паехалі, все больш мы бачым прыходзіць людзей, все больш увага медыяў, все больш увага сацыяльных сетак, блогеры прыязджаюць, стрімяць, то бок пайшоў такі вось разагрэў, так, і людзі больш сталі давяраць, але задача ўлады можа быць якраз разбурыць вось такі давер, так, і папросту зрабіць, што там адзін дзень там яны прыйшлі, прагаласавалі за аднаго, другі дзень прыйшлі, прагаласавалі зусім за іншага, пасля за трэцюю, за чацвертага, за пятага, і нават выглядаць яно будзе так, як, ну, адбываецца абы што, а не адбываецца сапраўднае змаганне і сапраўдны выбар. Хутчэй за ўсё, іхняя такая задача. Я перакананы, што сарваць яны нам не здолеюць гэтую працэдуру, але, на маю думку, трэба скарыстаць вот тую паўзу, якую хутчэй за ўсё мы возьмем у звязку з каранавірусам вымушана, і дзеля таго, каб зразумець ўсё ж такі, што адбываецца і якім чынам мы можам не дапусціць, каб улада, ну, выкарыстала супраць нас, у тым ліку інструменты дэмакратыі. Ну, глядзіце, пішуць нам наши гледачы тое, што прыйшлі чыноўнікі, няўжо гэта кепска? Гэта ж і ёсць выхад апазіцыі са свайго апазіцыйнага гета. Я дадам, просто мы шмат разоў чулі пра тое, што беларусаў дастала гэтая улада, ейныя дзеянні, як яна вядзе там сацыяльную, эканамічную, ўсю астатнюю палітыку. Чыноўнікі это таксама беларусы. Асабліва мы не кажам пра чыноўнікаў там, хай сабе там міністэрскіх, а звычайныя там вот на месцах у рэгіёнах. Можа, іх таксама дастала. Можа, яны прыйшлі і хочуць такім чынам вось сваю там, так бы мовіць, хай сабе не пратэст, але вот выказаць сваё меркаванне. Ну, я вельмі моцна сумнеюся, што сапраўды кагосьці дастала і нехта па сваім меркаванні так вось прыйшоў. Калі б такое здарылася, гэта бы па-іншаму, я перакананы, праяўлялася. І нават па тым, што у папярэдніх гарадах людзі, калі прагаласавалі, пераважная большасць за выключэннем нейкіх адзінак, яны все заставаліся паглядзець на падлік і даведацца вынік. У Драгічыне, у Століне мы бачым, людзі прагаласавалі і там палова, напрыклад, адразу сышла. У зале засталася там ці меншасць, ці палова, в прынцыпе, дачакацца. То бок, я думаю, калі нават ты чыноўнік, табе стала цікава, ты натхніўся, прыйшоў, вось пабачыў, значыць, ну там Янукевіч нацыяналіст, Северінец папуліст, Козлоў там міліцыянт былы, хаця для чыноўнікаў наадварот это можа быць плюс. Вот там Юрый Губарэвіч мне падабаецца, я за яго прагаласую. Ну, ты прагаласаваў і ўцячы, і не скарыстацца шансам першы раз у жыцці паглядзець, як адбываецца нармальны падлік галасоў, ну, это дзіўна. Вернемся да сітуацыі вось з адменам ці переносам вот этих поездак на іншы тэрмін. Глядзіце, на пачатку мінулага тыдня, калі ўжо шмат казалі пра пагрозу каранавіруса і казалі, што, можа быць, варта было падмяніць гэтыя паездкі, і удзельнікі праймерыз казалі, што мы нічога не баімся, калі людзі не баяцца прыйсці, то і мы да іх паедзем. Размовы пра тое, што вот неяк перанесці, неяк падумаць, нават не было. Усе казалі пра тое, што трэба ехаць, трэба не губляць магчымасці і сувязь з людзьмі. Як толькі пачалі чыноўнікі, там не чыноўнікі, але людзі галасаваць за Губарэвіча, то і тут жа Павел Севярынец, які да гэтага казаў, што нават у Пасху трэба ехаць, не гледзячы на хрысціянскае свята, зараз ён кажа, не, чакайце, тут же ж вот как-то вот коронавирус, вот надо вот спыніць, вот і кажуць, супадзенне? Ну, па-першае, за Павла Северынца ўсё ж такі я адказваць не возьмуся, але я хочу сказаць, што сёння вот былі людзі, і гэта не Павел Северынец вот на нашым абмеркаванні, калі вось моя прапанова прагучала адкласці. І пра сябе я хочу сказаць, што так, я публічна толькі сёння напісаў такі заклік, таму што я лічу, далей маўчаць немагчыма, але яшчэ да
берасцейскай паездкі гучала моя прапанова з менскай сустрэчы, якая ў нас планавалася і пакуль што застаецца ў графіку на 20 сакавіка абвесціць карантын. Так вось, былі людзі, якія сёння, і паўтаруся, не Павел Северинец, сказалі, так, у нас было меркаванне, што варта ездзіць, але мы бачым, як змяняецца і грамадскі настрой, мы бачым, як змяняецца абстаноўка у прынцыпе ўнутры краіны, і зараз так мы лічым, што варта неадкладна спыняцца. Таму, ну, паўтаруся, кожны сам за сябе павінны адказваць за свае словы, але я перакананы, што нават тыя вось, і кандыдаты, і яны ж сябры рады, якія выступаюць там катэгарычна, што от Мінздрав абвесціць, тады і мы паслухаемся і прыпынемся на карантын, што, ну, калі нават гэта не будзе зроблена сёння, хаця я вельмі на гэта разлічваю, яны вельмі хутка дазрэюць, папросту паразмаўляўшы са сваімі сваякамі роднымі і так далей. Наш глядач, які ютубаўскую нашу трансляцыю глядзіць, Ворк, калі я правильно читаю, пытаецца, чаму Северинец выходзіць з праймерыз? Ну, я так разумею, што можа у чалавека нейкая там інсайдерская інфармацыя, мы яшчэ не ведалі, раскрыйце таямніцу. Ну, прывітанне, Ворк, насамрэч я не ведаю, ці Северинец выходзіць з праймерыз, магчыма, нешта памянялася за тыя паўгадзіны, якія я яго не бачыў, таму што вот столькі заняла дарога сюды, але, ну, мне здаецца, што это пытанне з шэрагу столення. Учора у Северинца запыталі вот пра ваше другое грамадзянства, хацелася б паслухаць, і вот як вы збіраецеся быць кандыдатам прэзідэнты з 2 грамадзянствамі. Ну, мне здаецца, што это чуткі і альбо не дакладнае разуменне. Ну да, можа быць, чуткі-то розныя, але калі вот там такія пытанні задаюць, то, можа быць, дыма без агня не бывае. Вы б там праверылі больш там? Не, мы все праверым, мы зусім разбярэмся, сітуацыя змяняецца, мы і адсочваем. Да, пра другое грамадзянства, там, можа быць, дачу дзе-небудзь на Маёрцы, там ці яшчэ што-небудзь. Івашкевіч пытаецца, калі чыноўнікаў прыходзіць больш, чым актывістаў, то, можа, ёсць ідэі, як больш актыўна клікаць людзей на сустрэчы? Можа быць, вот звяртацца найперш да чыноўнікаў, сапраўды, пашырайце аўдыторыю сваю? Ну, я так разумею, што пытанне ўсё ж такі, і дзякуй спадару Івашкевічу, ці спадарні, там не было зразумела Алексей. Алексею, дзякую Алексею за пытанне. Я так разумею, пытанне ў тым, каб все ж таки колькасцю дэмакратычнага актыву ці звычайных грамадзянаў перамагаць вось гэтую колькасць чыноўнікаў. Ну і я разумею, што гэта з аднаго боку выглядае лягічна, з іншага боку, ну, все ж таки праймерыз гэта задумвалася як працэдура змагання думак і ідэяў унутры дэмакратычнага поля за тое, якім чынам і хто персанальна павінны ажыццяўляць вось гэтую трансфармацыю альбо змаганне за трансфармацыю нашай улады, зрабіць вось народнае галасаванне праймерыз змаганнем з адміністрацыйным рэсурсам, хто больш прывядзе людзей, якія ну, просто будуць галасаваць і уцякаць, но не цікава гэтым займацца. Гэта абсалютна будзе, на маю думку, марнаванне і часу, і рэсурсу, і нават тых людзей, якіх мы дэмакратычны актыў альбо просто прыхільнікаў дэмакратычнай ідэі, якіх мы будзем запрашаць, ну, што ім казаць? Придите и покажите номенклатуры, что хотя бы в своим поле демократы здольные самастойна прымаць рашэнні. Ну, мне здаецца, што это такая слабая матывацыя для людзей. Дарэчы, відаць, сапраўды шмат што змянілася за тыя паўгадзіны, пакуль вы ехалі. Вось так, сябры, спыняю свой удзел у праймерыз. Кампанія адзінага не пагадзілася на адмену сустрэчаў з-за каранавіруса. Па-другое, ніякай рэакцыі на масавае галасаванне райвыканкамаў. Такім чынам атрымліваецца, што Павел Северинец сапраўды вырашыў не удзельнічаць больш у праймерыз. Ну, ведаеце, я не возьмуся каментаваць по адным допісу, таму што сапраўды такі паварот варта, як мінімум асабіста пачуць меркаванне Павла.
Ну а наколькі нечакана, вот сыходзячы з таго, што вы сапраўды сарваліся з гэтай нарады і ехалі сюды, ну 20-25 хвілінаў у вас не было, нешта магло сведчыць падчас абмеркавання пра тое, што севярынец можа прыняць такое рашэнне. Наколькі яно для вас асабіста нечаканае? Ну, даволі нечаканае. Ну, ці там сапраўды напісана, што ён цалкам выходзіць з праймерис? Ну вот я працытаваў тое канкрэтна, што напісана. Сябры, выходжу з праймерис. Ну, калі цалкам вось Павел Северинец выходзіць з гэтай працэдуры... Спыняю свой удзел у праймерис. Ну, такое для мяне нечакана, канешне. Ну, так, адназначна Павел выступаў за тое, ну, я думаю, што цяпер это не сакрэт, і падтрымліваў тую прапанову, якую я выказваў. Ну, і сам казаў, што ў сувязі з каранавірусам варта прыпыніць, але не вялося пра тое, што скасаваць праймерис, такой прапановы ад Паўла я, прынамсі, не чуў. Таксама ён, канешне, настойваў на тым, што нам трэба прымаць рашэнне, як скарэктаваць працэдуру, каб все ж таки не дапусціць такой інтэрвенцыі выканкамаўскай, але, ну, ізноў жа, пра цалкам ягоны выхад трэба ўдакладніць, што ён меў на ўвазе, што маецца на ўвазе. Я так троху здзіўлены, так, даведаўшыся. Ну вот глядзіце, Алексей, сапраўды атрымліваецца вельмі дзіўная і непрыемная сітуацыя. Па-першае, я вот вам просто показываю Facebook Паўла. Вось яго канкрэтны допіс на яго старонцы. Так, секунду. Бачу, так. Так, показываем усім, калі ласка, каб не думалі, што я тут нешта прыдумаў, спрабуючы справакаваць. Нешта наш відэааператар круціць галавой не атрымліваецца, можа блікуе, ну, хто захоча паглядзець. Алексей, глядзіце, ад самага пачатку лідар партыі БНФ Рыгор Кастусёў казаў пра тое, што вогуле што тут дурыць галаву з гэтым праймерис, прызначым Паўла Северынца адзіным, і ён тут самая пазнавальная асоба. Потым і вы, нягледзячы на тое, што сталі прэтэндэнтам на адзінага, але фактычна падтрымлівалі Паўла. Я думаю, што не адкрыю для вас вялікага сакрэта, калі скажу, што вас нават называлі такой тэхнічнай падтрымкай Северынца на гэтай працэдуры праймерис. І зараз вот не параіўшыся, ладно, не будзем пра гэтыя там крыўдныя там абвінавачванне казаць ці не, але са структурай, якая фактычна падтрымала яго і нават не параіцца, прымаючы такое вот рашэнне, ну неяк дзіўна. Ну, па-першае, я не магу сказаць, ці яны раіліся з спадаром Рыгорам Кастусёвым, які прысутнічае там. Магчыма, такая нарада адбылася. Мне гэта невядома. Але я хочу сказаць, што, ну, вот тое, што, на жаль, мы назіраем і з вось гэтай выканкамаўскай інтэрвенцыі, і вось зараз, ну, все ж таки мне крыху не верыцца нават, што вот так вот пастаўлен крыж, прынамсі Паўлам Северынцам на гэтай працэдуры. Ну, але нават калі, і тым больш, калі так адбываецца, гэта толькі пацвярджае слушнасць словаў і Рыгора Кастусёва, і пазіцыі БНФ, калі мы казалі, што самы лепшы шлях – гэта дамовіцца паміж сабой на адзінага кандыдата, знайсці вось гэты кампраміс адразу і пачаць на яго працаваць, чым уваходзіць у супярэчлівую працэдуру, якая нясе ў сабе пагрозы, таму што там вельмі шмат невызначанага. Сапраўды вельмі шмат белых плямаў было ў працэдуры, і мы пра гэта казалі, што кожную дэталь не прапішаш, выбарчы кодекс пад народнае галасаванне таксама не напішаш, і ва ўмовах, калі ёсць вось такая сітуацыя там супрацьстаяння, плюс вось мы, напрыклад, БНФ, мы хваляваліся, што такая інтэрвенцыя ўладаў адбудзецца на этапе інтэрнэт-галасавання. Там гэта прасцей было б зрабіць. Но мы бачым, што нават да інтэрнэт-галасавання яны учынілі гэта. Гэта толькі пацвярджае нашу правату. Але глядзіце, наколькі я ведаю, усе рашэнні у этой вот самой этой працэдуры праймерис прымаюцца з такой сістэмай, што ўсе павінны дасягнуць кансэнсусу, прагаласаваць усе за адно рашэнне. Калі рашэнне там ці ініцыятыва нейкая адным не прымаецца, значыцца, яна не прымаецца цалкам, усе
пяцёра дзейнічаюць у адпаведнасці з іншай стратэгіяй. Ну, Ці у дадзеным выпадку Павел не парушыў, што усе кажуць там, да прыкладу, усе кажуць, што мы працягваем, нягледзячы на каранавірус, ездзіць па рэгіёнах. Павел кажа, я супраць. Усе кажуць, я за. Прымаецца рашэнне тады ездзіць, а не тое, што ах, вы тут не пагаджаецеся са мной, тады я хлопну дзвярыма і пайду. Ну, па-першае, хочу сказаць, што рашэнні ў нас стратэгічныя прымаюцца кансэнсусам, тэхнічны кансэнсус -1. Але, ну, прынамсі, да таго моманту, пакуль я з'ехаў, магчыма, нешта памянялася, но я не думаю. Партыя БНФ галасавала за прыпыненне праймерыз вот ад гэтага моманту цяпер неадкладна ў сувязі з каранавірусам. І нават в розных варыянтах все роўна это было два галасы, голас БХД і голас БНФ. Таму я не думаю, што наша пазіцыя змянілася вот за той час, пакуль я прыехаў сюды. Найхутчэй вось такі ўчынак Паўла выкліканы тым, што ніякае рашэнне не было прынятае. Ну і кожны кандыдат мае права здымацца. Любы можа в любы момант выйсці з кампаніі праймеріз. Таму нейкага фармальнага парушэння як мінімум з боку Паўла я тут не бачу. Ну, але ізноў жа, паўтаруся, вельмі складана каментаваць, пакуль я гэта з Паўлам не абмеркаваў, пакуль я не ведаю, вот што адбывалася там, пакуль я іх пакінуў. Вот я адчуваў, што, ну, трэба ўсё ж такі нагляд за Паўлам, за гэтай публікай, не толькі за Паўлам, там за всімі, за всімі астатнімі. Так, наколькі яны будуць пагаджацца з усім тым, што прапануе севярынец? Ну, з тым, што пагаджае БНФ, з тым, што пагаджацца з тым, што прапануе БНФ. Ну, вот так атрымалася, што толькі выехаў, все пайшло не так. Ну, добра, скажите, а вот по вялікаму рахунку, як павінна развівацца сітуацыя? Вот 5 чалавек, 5 структур, 3 чалавека выступаюць за одну ініцыятыву, то есть працягнуць, скажем так, удзел паездкай па рэгіёне, 2 супраць. Як павінны развівацца, ну, у нармальнай сітуацыі, без хлопання дзвярыма, як развівацца? Ці тады вот сапраўды, раз вы не пагаджаецеся са мной, то я сыходжу, там, забіраю свае 500 еўра і пайшоў? Ці як? Ну, все по-нормальному павінна было б адбывацца шляхам дамаўлення, да? То есть трэба там 2 гадзіны сядзець, значит 2 гадзіны, трэба 2 сутак сядзець, значит 2 сутак сядзець, дамаўляцца, тому что фармальны пункт, значит, там працэдуры, вось ён патрабуе там кансэнсус альбо кансэнсус -1, там 3 так, 2 так, і все, як бы гэта тупік, гэта абсолютно як бы такая патавая ў нейкай ступені сітуацыя, і шукаць варыянты вот, юрыдычнага яе вырашэння немагчыма. Просто па-чалавечы трэба паміж сабой дамаўляцца. Ну і мне, канешне, дзіўна, ну, хотя по правде не дзіўна, так, але просто вот хотел звярнуць увагу, что тут вот этот раскол, разлом, ён прайшоў якраз унутры правацэнтрысцкай коаліцыі, то бок вось гэтая такая, ну, патэнцыйна нестабільная коаліцыя, яна не здолела выбраць сабе адзінага кандыдата, хотя абяцала і збіралася ўжо 2 гады. Но было, канешне, спадзяванне, што вось мы разам далушымся, БНФ, сацыял-дэмакраты, такія больш дамоваздольныя арганізацыі, больш адказныя, падключымся, но все роўна выглядае, што внутры правацэнтрыстаў все настолькі аказалася кепска, што, ну, выглядае цяпер гэта на полный зрыв працэдуры. Да, вот я и хотел спытацца. То есть атрымліваецца, што праймерыз все? Выглядае, што так. Добра, ну засталіся 4 структуры. Вы не можете выбраць адзінага сярод сябе?
4, вот чаму абавязкова павінна быць 5? Не абавязкова павінна было быць 5 і ад пачатку. Але, скажем так, калі, напрыклад, кожная з этих структураў уваходзіла, гэта не было так, што ну, давайте мы там в цёмную выцягнем нейкія назвы арганізацыі, з іх нешта зробім. Так? То бок кожны бачыў, з кім ён сядае за стол, в какой канфігурацыі, які там, мовна кажучы, баланс здаровага сэнсу, які баланс сілаў, наколькі з кім можна дамаўляцца, наколькі з кім нельга. Гэта заўсёды такое, ну, такое тонкае пытанне. І зараз мы бачым, што баланс памяняўся для ўсіх. Прычым памяняўся ну, кардынальным чынам. Добра, вот засталіся, скажем, 3 чалавекі, якія вот зараз там у тым памяшканні, вы-то тут, ну вот вы да іх прыязджаеце, яны вам кажуць: Алексей, мы вырашылі працягваць працэдуру праймерыз, далучайцеся да нас, мы дзейнічаем па ранейшым сцэнары. Ваши дзеянні, вы працягваеце удзельнічаць у праймерыз, ездзіць па рэгіёнах, ну ці дамовіцеся ўсё ж таки прыпыніць там на час каранавіруса і ўсё, ці другі варыянт, далучаецеся да севярынца, якога ад пачатку партыя БНФ лабіравала, ці трэці варыянт, ідзеце сваёй калонай Алексей Янукевич адзін кандыдат у прэзідэнты. Значыць, ну, я вам так скажу, што я вельмі не люблю адказы кшталту мне трэба паслухаць народ, як людзі скажуць, так і будзе, у нас дэмакратычная структура, яна вырашыць. У выпадку з БНФ-ам это реальная дэмакратычная структура, і мы разам будзем прымаць гэтае рашэнне. Я не магу, і ніхто не можа сказаць за БНФ. Маё асабістае меркаванне як палітыка, я лічу, што трэба ісці самім. Ясна, што ну, вось, заставацца далей в працэдуры ну, не мае сэнсу, таму што ну, яна ўжо спраўдзіла сваю нетрываласць, і мы бачым, што і так, на жаль, яна выклікала шмат спрэчак, шмат і ўнутраных спрэчак, і знешніх спрэчак, і крытыкі, і сварак. І мы пра гэта казалі, мы гэта прадбачылі, і яно адбылося. Ну, і... Чакайце, а ці не вы мне, у тым ліку і вы, не казалі мне пра тое, што да не, калі я казаў, да самой працэдуры ўжо заканчэння праймерыз, хоць дажывёце, там не раскалоўшыся. Да не, вы што, паглядзіце на нас, мы тут адзін во як кулак. Не, Зміцер, вы меня, напэўна, з Віталіем Рымашэўскім блытаеце. Я такое не казаў і не мог казаць. Вы прадбачылі, што раскол будзе і даволі хутка. Мы казалі, што працэдура ўтрымлівае ў сябе вельмі шмат супярэчнасцяў, і яна патэнцыйна канфліктная. Пра гэта казаў і спадар Егор Кастусёў, і казаў я. Мы ладна вырашылі, што давайте мы паспрабуем, дадзім шанец сабе, дадзім шанец гэтай працэдуры, але мы прадбачылі гэта абсалютна, да. Вам не падаецца, што ва ўсёй гэтай сітуацыі севярынец вас, скажем, папросту падставіў? Растлумачце, таму што пакуль не падаецца. Вельмі проста, вот так вот не параіўшыся, не пралічыўшы варыянты, вот так вот взять і фактычна людзей, якія яго і вас асабіста, якія яго падтрымлівалі, ну так вот взять і кінуць. Ну, я скажу так, што і я гэта казаў, і я гэта працягваю казаць, я не мяняю свае думкі, што в прынцыпе вось гэтае змаганне ў праймерыз, гэта ну такая троху валтузня, троху дзяцінства. І в прынцыпе можа быць сваім выхадам севярынец расчараваў таго, хто сапраўды вось лічыў, што мы зараз там здолеем Паўла зрабіць адзіным і разам з ім перамагчы в 2020 годзе памяняць уладу. Я не знаю, ці былі такія людзі, но калі дапусціць, што яны былі, значыць, напэўна, ён іх расчараваў такім рашэннем, хаця, можа быць, это людзі проста ва ўсім вераць севярынцу, і што б ён не сказаў і не зрабіў, яны скажуць:
Павел Малайчына наш лідар, і мы все роўна за ім пойдзем. Але у нас не было такой, знаете, нейкай стратэгічнай стаўкі, што вось мы зараз адпрацуем на северинца, БНФ падтрымае северинца, северинец пераможа, там Кастусёў стане прэм'ер-міністрам, Янукевіч міністрам обороны, ці нешта яшчэ такое. Канешне, абсалютна у нас не было нейкіх такіх спадзяванняў, што вот тут мы зараз атрымаем нейкія палітычныя дывідэнды. Таму не, абсалютна шкада троху вот часу гэтага, але ну гэта агульная віна. Ведаеце, я прыгадваю, як у 2016 годзе вы сказалі Тацяне Караткевіч: Таня, вы моя самая галоўная палітычная памылка за тое, што БНФ у 15 годзе, ну так бываць, часова падтрымала Тацяну Караткевіч. Вот я зараз баюся, што следам за вами Рыгор Кастусёў зараз тыя ж самыя словы паўторыць, але ў дачыненні да Павла Северынца, якога ён так падтрымаў падчас працэдуры абвяшчэння працэдуры праймерыс. Ну, я за Рыгора, спадара Рыгора Кастусёва... Добра, а самі зараз вот так не хочаце сказаць? Не, абсолютно этого сказать не хочу. Я, ну, могу сказать, что, да, правоцентристы, может быть, помылка было все ж таки з імі звязацца, хотя ну мы доўга трымаліся, да, то есть мы трымалі дыстанцыю ад гэтага. БНФ і не вступіл адразу, калі яны ўтварыліся, і сапраўды доўга мы не мелі нічога агульнага з імі. Ну вось зараз побачылі, што за вынік. Ну ладно, не ў гэтым справа, але не, абсалютна, скажем, у палітычным пляне тактычны вось гэты ягоны выхад, так ён мяне здзівіў і быў нечаканасцю. Але эта тактыка, што тычыцца стратэгічна, то Павел вельмі паслядоўна дзейнічае, і ягоная лінія бачная, зразумелая, ягоная лінія не памянялася, таму не прэтэнзіяў да яго. Вот па што тычыцца працэдуры праймерис у мяне няма. То есть у мяне, канешне, ёсць там незгода ў нейкай тактыцы з ім, у рыторыцы, яшчэ, ну, пэўных палітычных, канешне, момантах ёсць, прычым адрозненні такія досыць сур'ёзныя, але не, расчаравання няма, і ўсё ж такі Тацяна Караткевіч застаецца на першым месцы. Галоўнай палітычнай памылкай. Галоўнай палітычнай памылкай. Ну што ж, сённяшнім эфірам мы, атрымліваецца, так ставім кропку у працэдуры праймерис. Больш тут за праймерис гаварыць няма чаго, я так думаю, калі будуць... Я не выключаю, што калегі яшчэ з этим телом будут носіцца даволі доўга, як арабы, вось у них бывае прынята, калі пахаванне ператварыць у палітычную акцыю. Ну не выключана, але ну фактычна, да, атрымліваецца, што праймерис всё. Такім чынам, на гэтым і завяршаем нашу цыкл палітычных праграм з датычных праймерис. Не выратавала вас нават не ўключэнне ў працэдуру праймерис Ганны Канапацкай. Усё адно знайшоўся іншы, так бы мовіць, чалавек, які разбурыў усё гэта. Не будзем вінаваціць северынца, а пры магчымасці распытаем у жывым эфіры Еўрарадыё яго асабіста пра тое, што падштурхнула яго да такога рашэння. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Зміцер, за гэты гістарычны эфір, за магчымасць просто пакінуць сваё месца ў гісторыі сучаснай палітыкі. Я не скажу, што гэта Віскулі 2, но недалёка ад гэтага, і мы з вами гэта зрабілі разам, таму дзякуй за гэта. Не, я не разбураў. Мы разам гэта пабачылі ў жывым эфіры, сталі сведкамі, адкаменцілі, і я спадзяюся, данеслі пазіцыю да гледачоў. Дзякуй вялікі, Алексей Янукевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.